На аднаго безыменнага героя стала менш. У аграгарадку Крынкі Лёзнінскага района Віцебскай вобласці перапахавалі астанкі 10 салдат Чырвонай арміі. У апошні шлях праводзілі з усімі воінскімі ўшанаваннямі. Як удалося высветліць асобу салдата праз 75 гадоў пасля яго гібелі, у матэрыяле Юліі Устінавай. Для вайсковага мемарыялу ў аграгарадку Крынкі шматлюдна. Ваенныя прадстаўнікі мясцовых уладаў і вяскоўцы прыйшлі, каб аддаць даніну памяці і правесці герояў у апошні шлях. Астанкі байцоў знайшлі падчас палявых пошукавых работ напрыканцы верасня мінулага года. Раскопкі праводзілі вайскоўцы часці 28-443 на полі, размешчаным на поўнач ад вёскі Буракі Лёзнінскага района. Удалося ўстанавіць імя аднаго з байцоў Чырвонай арміі. Удалось установить одного бойца по именной ложке. Ильин Борис Иванович, 1925 года рождения, уроженец России, Ивановской области, город Александровск. Ефрейтор 144-й стрелковой дивизии. Виноград ничего такого не было, кроме именной ложки. Но с ложкой надо было тоже поработать, очистить ее, определить все эти данные. Хотя неплохо все просматривал. Поэтому благодаря вот этому удалось установить, кто это такой боец. Ну, потом по документам, по местности. Яны вызвалялі Лёзніншчыну і загінулі ў баі ў першыя дні аперацыі «Багратіён». Сваякоў ефрэйтара Барыса Ільіна шукаюць. Па архіўных дадзеных яго родны горад Александраўск, цяпер Воронежскай вобласці. Калі знойдуць сям'ю, апавясцяць пра тое, што прах іх героя цяпер ляжыць у брацкай магіле, дзе спачываюць больш за 4800 байцоў. А праца пошукавага батальёна пад Віцебскам працягнецца, бо з 30 000 салдат, якія загінулі на мяжы Віцебскага і Лёзнінскага раёнаў з восені 43-го па лета 44-го безыменным застаецца кожны пяты. На территории нашей области захоронено практически 403 000 советских бойцов, командиров, офицеров, партизан. К сожалению, только 197 000 мы знаем пофамильно. Работа по остальным продолжается. Работа сложная, работа трудная, но вместе с тем за прошлый год более 2230 фамилий мы смогли найти. И на обелиске нанесли более 6300 фамилий. До конца войны заставаўся год. Барыс Ільін быў стралком. Ён загінуў у 19 гадоў, абараняючы радзіму. Так цяпер напішуць побач з яго прозвішчам. Юлія Устінава, Дмітрый Котаў. Навіны. Лёзнінскі раён.